Дзень добры. У эфіры радыё Свабода, з вами Галіна Абакончык. Мы вядзем прамую трансляцыю з вуліцы Акрэсціна ад турмы, ад ізалятара часовага ўтрымання, дзе знаходзяцца актывісты, удзельнікі шматлікіх акцыяў пратэсту, маршу недармаедаў, удзельнікаў Дня волі 25 сакавіка, якія тут адбываюць розныя тэрміны зняволення. Колькі хвілінаў таму па завяршэнні перадачы, тут зараз стаіць яшчэ вялікая чарга, людзі спрабуюць перадаваць перадачы для сваіх родных, сяброў, знаёмых. Так вось некалькі хвілінаў таму выйшаў час уже перадаваць гэтыя перадачы. Людзі не паспелі іх перадаць, бо, як тлумачаць міліцыянты, не спраўляюцца. І сюда падышлі група моладзі, актывісты свабоднага тэатру. Яны нам абяцаюць распавесці, які перформанс, якую акцыю яны хочуць зладзіць у падтрымку людзей зняволеных. Я правильно сказала, так? Я насамрэч не чула, што вы сказалі, але сказала пра тое, што актывісты свабоднага тэатру хочуць зладзіць нейкі перформанс у падтрымку тых людзей, якія зараз у зняволенні, правильно? Назовіцеся, калі ласка, скажыце, вот раскажыце больш дакладна. Мяне зовут Светлана Сугака, я памочнік рэжысёра свабоднага тэатра. Сёння мы тут, свабодны тэатр распачынае усебеларускі культурны чэлендж, музычная перадача. Мы спяем зараз дзве песні ў салідарнасць з засуджанымі за ўдзел у мірных акцыях і заклікаем беларускіх музыкаў і артыстаў прыйсці сюды і ўзяць ноту пратэста. Дзякуй вялікі. То вы ўжо плануеце распачынаць вашу акцыю, так? Будзем пачынаць. Дзякуй вялікі. Ну, вось такім чынам моладзь адышла некалькі метраў ад уваходу ў гэты ізалятар, дзе яшчэ застаюцца людзі, якія спрабуюць перадаць свае перадачы для зняволеных. А моладзь збіраецца зладзіць такі музычную такую акцыю ў падтрымку зняволеных людзей. Яны падходзяць бліжэй сюды да сценаў турмы. Тут пакуль застаюцца і журналісты, якія прыйшлі таксама пабачыць тое, што адбываецца. Некалькі дзён таму, у нядзелю, тут забаранялі праводзіць нейкія відэа, фотаздымкі, размаўляць з людзьмі бліжэй як за 500 метраў ад сценаў турмы, ад сценаў ізалятара. Пакуль што супрацоўнікі міліцыі не робяць ніякіх заўваг, не падходзяць да моладзі. Пакуль што ўсё застаецца спакойна, вот яны рыхтуюцца правесці сваю акцыю. Ён на плашы вёў гарады з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў панад плошчаю дым. Ён спяваў, зруйнуем турму, яны спявалі за ім. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Словы спеў неслі па вуліцах так, што кроў кіпела і гнеў кіпеў, і сэрцы стукалі ў такт. Білі ў 100 000 далоняў і рытм, ворагаў біў напавал. Ішлі на муры ва ўсім свеце старым, а ён усё граў і спяваў. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Так паўстаў шматтысячны рух, воінаў цэлая раць. Можна помнікі зносіць і брук, на камяні разбіраць. Кожны адчуў, прыйшоў яго час, сілы аддаць барацьбе. Хто не з намі, той супраць нас, спявак быў сам па сабе. Разбуры, турмы, муры, прагне
Яшчэ одна вясёлая зараз будзе. Я нагадаю, што актывісты свабоднага тэатру праводзяць перформанс, такую музычную падтрымку за ўсіх палітзняволеных, якія адбываюць тут пакаранне за ўдзел у акцыях пратэсту, маршы недармаедаў дні волі. Рано моё, а я молоденька. Рано моё, часом простояла. Рано моё, а наши взяли. Рано моё, а повалится. Рано моё, а дети, рано моё, а девочка. Рано моё, перед поводьем. Рано моё, музыку выводим. Рано моё. Дякую. Можете пакрычаць імя чалавека. Просто А тут шмат. Калі ласка, скажыце, калі можна, што быў за першы спеў, чаму яго? Чаму гэтыя два спевы абралі? Песня, яка першая гучала, муры, гэта такі міжнародны, можна сказаць, гімн усіх, хто супрацьстаіць сваім рэжымам у свой пэўны час. І вельмі крыўдна, што гэтая песня ўсё яшчэ актуальная, ўжо колькі гадоў, ўсё яшчэ актуальная і зараз стагоддзяў. Ну, мы спадзяемся, што хутка прыйдуць перамены, і гэтая песня пойдзе ў архіў, і яна нам будзе не патрэбна пакуль, яна вельмі актуальная. Трэба разбурыць гэтыя ўсе свае ўнутраныя муры, трэба не баяцца выходзіць, казаць праўду. Дзякуй вялікі. А другая песня, это што? Это вясновая, народная вясновая песня беларуская. Чаму яна? Потому что Потому яна што сёння сонечны дзень і мы хочам, каб людзі, якія там у гэтым змроку сядзяць, яны каб трошкі пагукаць вясну. Яна такая холодная ў гэтым годзе. Трэба, каб было цяплей ва ўсіх сэнсах. Ці ёсць спадзяванне, што вас пачулі там? Чаму вы зараз прыйшлі? Можа быць, таму што, чаму менавіта гэты час у вас вы быў абраны? Мы спадзяваліся, што зараз адтуль яшчэ адзін голас нам таксама падпеў на абедзвюх песнях, і так мы ўпэўнены, што нас пачулі. Гэта вы маеце на ўвазе актора вашага тэатра, так? Скажыце, ласка. Так, безумоўна. Мы маем на ўвазе акцёра нашага тэатра, які все гэтыя песні ведае, з намі спявае, і нам цяпер трошку, конечно, не хапае яго выдатнага мужчынскага барытона, но мы ўпэўнены, што там карцінка склалася поўная. Бо ён там ёсць, так? Конечно. Што ён атрымаў? Ён атрымаў зняволенне? 10 сутак атрымаў ён. А скажыце, калі ласка, што вы думаеце пра ягонае зняволенне, пра ягоныя суткі? Справядлівы, несправядлівы ўвогуле? Ну, конечно, несправядлівы. Гэта быў суд абсурду. Гэта было вельмі смешна, але, на жаль, гэта, як бы гэта не было смешна, гэта праўда, ён сядзіць. Скажыце, калі ласка, ваша акцыя, так, это падтрымка вашага таварыша, вашага сябра, так? Ці это салідарнасць? Гэта салідарнасць, гэта падтрымка ўсіх, хто там зараз знаходзіцца пасля 25-го. І перад 25-м. Таму што усе ўдзельнікі акцыяў пратэста, якія зараз сядзяць, павінны ведаць, што мы з імі, мы думаем пра іх, мы памятаем, мы будзем змагацца як можам. Мы з імі, яны не адныя. Ці гэта разовая такая акцыя ваша мастацкая, ці гэта яшчэ будзе яшчэ адбывацца? Вы ўжо казалі, што... Мы распачалі гэта ўсе беларускі, мы так яго самі назвалі, усе беларускі, музычная перадача,
Мы запрашаем усіх музыкаў Беларусі, усіх артыстаў прыходзіць, спяваць, падтрымліваць, каб гучалі песні, каб хлопцы, дзеўкі ведалі, хто там за кратамі, каб яны ведалі, што яны ўсё роўна з намі песні, ўсё роўна будуць ліцца, і мы ўсіх падтрымліваем, любім. Запрашаем усіх музыкаў пераняць гэтую эстафету, прыйсці сюды кожны дзень, каб тут нехта свою быў. музычную перадачу. А скажите, ласка, ну вы сами сюда шли с каким настроем? Бадзёрым, с асцярогай, с хваляваннем, з чым? І ви самі-то? Со святочным. У нас сегодня свято, 12 театру, и мы шли со святочным настроем. День народного театру. То бок сёння ще у вас і свой асабісты прафесійне свято такое? Так. Але не хапае аднаго з удзельнікаў, таму трэба ж разам неяк адсвяткаваць. То мы зараз святкуем. Так. Дякую вяліке, дякую вяліке. Дякую. Тут вот ще знаходяться люди, які таксама стали, напевно, невольними глядачами, так? Ви стали свідком випадково? Ці Так, мне было вельмі приємно почути эту песню. Я ведаю, что это польская песня «Море роўнуць». Вот. Нам было вельмі приємно, она вельмі без места тут гучыць. А ви самі тут як опинулися? Я принесла передачу мужу, який тут осуджений на 15 суток за день волі 25-го. Що скажете про це? Я хочу, каб ён хутчэй выйшаў здоровы, бадзёры і поўны сил працягваць справу. Ці ви своїм мужем, я так розумію, солідарна, так? З того, що ви сказали? Так, я так само активістка, солідарна з ім. Про вот гэтую акцію што скажете? Наколькі це важно, як вам падаецца? Ну, гэта важна. Там, напрыклад, у нас у Берасці, я сама з Берасця, у нас камеры знаходзяцца паўпадвальныя, то есть там амаль вокны знаходзяцца ніжэй зямлі. Вось. І, конечно, замкнёны двор такі, і там, калі амаль што такую акцыю правесці немагчыма, на жаль. Вось, але тут у Менску, паколькі вокны знаходзяцца вышэй, вось, такую акцыю можна правесці, іх я лічу, што і трэба праводзіць. Вось, і, канешне, тым людзям ведаю сама па сабе это вельмі натхняе, вельмі падтрымка псіхалагічная, такая маральная, што пра іх памятаць, што яны самыя. Вось. Дякую вам. Дякую, вялікі, дякую. І яшчэ тут ёсць у нас одна глядачка, якая здымала вот тое, што адбывалася на телефон. Зараз паспрабуем паразмаўляць з этой жанчынай. Ой, боже мой, яшчэ адзін невольнік, толькі што вызвалены. Колькі слова скажыце, вы хто, за што вы адбывалі зняволення? І колькі? Ну, я не разговариваю по-белорусски. Я, Дима, вышел просто на акцию протеста. Калі? 25 числа. Когда? В субботу. Як ваше прозвище, скажите? Я Дима Мишаковский. Так. Далей. Вышел на акцию, просто накануне посмотрел, не телевизор, а интернет, и посмотрел, как задерживали там девочек, мальчиков, когда с троллейбуса доставали. Мне это не понравилось, и я решил поехать своими глазами посмотреть на это все. Вот. Ну и как бы увидел все своими глазами, мне это не понравилось. Вот и задержали меня тоже, как бы я оказался здесь. Сейчас отпустили. Скажите, ласка, вы сами там были упершиню, ці не упершиню на таких вот акциях? Я первый раз был. Упершиню вы пошли? Да, конечно. Потому что на самом деле надоело уже все. Вот. Скажите, колькі дзён вы адбывалі? 5 дзён, так? Да. Як вас затрымлівалі? Як это было? Задерживал меня ОМОН, как бы применяя очень жесткую силу. Прыгали на голове, скажем так, затащили, у меня челюсть сломана, как бы на свидетельство не повезли. Вот, короче, побоев хватало. Они продержали 5 дней специально, чтобы прошли все побои. Як ви зараз себе відчуваєте? Как, солнышко светит, все хорошо. Но ви себе у люстерка вогуле бачили хоч раз за этот час? Нет. Ну так, на вашем тваре бачные следы такие. Люстерка это... Зеркало, да. Не видел. Не бачили. То, что у вас на тваре, это... Не, мне уже нигде ничего не болит. Душа только болит. Что вы думаете про это? Что вы думаете про то, что отбылося с вами, с іншими людьми? Я думаю, что это просто бесчинство властей, и как бы это неправильно все. Вот. И где-то будет все равно край. Вот. Но я никакой организации не отношусь. Я простой человек, скажем так, которому надоело действительно. Я не хочу, чтобы меня воровали там, или что-то такое, чтобы против моей воли что-то шло не так.
Скажите, коли ласка, ви ці не шкодуєте? Нет, Потерпіть. конечно. Нет, если надо будет, еще раз выйду. Що було там у ізоляторі? Як там утримували? Які умови були? Нам не давали ручки, скажем так. Ну, как бы видно, предвзятое отношение было. Ну, как бы, ну, не настолько. Я просто, скажем так, сталкивался с такими вещами как-то уже давно. Вот. Ну, не в этом направлении. Там у меня были свои, как бы, грехи. Но о них не будем сейчас говорить. Это к теме не относится. Вот. Ну, в общем, неплохо. Или, ну, скажем так, просто элементарные вещи, ну, не давали. Ну, прогулки не делают людям, как бы. Мне-то тут 5 дней сидеть, ну, по сути, я и особо и не добивался этого. Ну, вот. Ці були ще люди там близько біля вас, які так само були затримані там на вулиці? Да, были. Ну, как бы нас постоянно меняли местами. Вот. С Олесем вот сейчас сидел. Как бы у него также, про него я читал, «Народная воля», по-моему, газета есть, да? Олесь які? Олесь, у меня записано. Ну так, кажіть. Его задерживали также ОМОН, только около своего дома. Ну, да. Да, он самый. У него Антось сын, да. Вот. И как бы, когда я почитал, как бы, что написал ОМОН свое, ну, как бы оправдание, для меня это очень смешно было, потому что дело в том, что наш ОМОН действительно применял чрезмерное, ну, полномочия, скажем так. Это бесчинство просто. Що там у турмі? Які настрої людей там? Нормально, все хорошо, все улыбаются, все на позитивном настроении, как бы. Ну, я думаю, просто, чтобы это все не напрасно было. Вот. Как бы, чтобы, ну, люди держатся, все хорошо. Вірите, що буде все це не даремно? Честно сказать, не знаю. Ну, хотелось бы верить. Вот. Но просто если будут все едины сплочены, тогда что-то может поменяться. А так пока каждый сам по себе навряд ли что-то поменяется. Дякую велике. Що зараз? Які плани на сьогодні? На сьогодні, на ближайші дні? Помыться, привести себя в порядок, ну что еще? Ну, может быть, выпить 100 грамм. Дякую велике. Вас тут зустріли? Вас тут ніхто зустрікав? Нет, я никому не говорил из своих друзей. Я шел на эту акцию один. Так. Що дома? Що там вам вдома скажуть? Не знаю пока. Ну, что-то скажут. Дякую велике, дякую. Всього вам доброго. Коли ласка, хто присутний тут? А я ще хотіла би 2 слова сказати. Я бы еще хотела порозмовлять з вами, коли ви не супраць. Ці можете пару слов сказати для Радіо Свобода? Ми зараз і хвилюєтеся. Ви знімали на відео, я бачила гэты спеви, які тільки що були. Чому ви знімали? Гэтыя спевы я слухала по-польску. Это в Польше вельмі модная песня. І перший раз я почула її на беларускай мові, і тому я одразу своїй сяброўцы патэлефанавала, і ми слухали разом. Адмыслова для того, каб ви начула ваші Я начула, бо ми часто слухаємо эту песню, і вона вельмі хорошая. Ведали, про що вона, ця пісня? Конечно, ведаю. Муры, турма. Турма, муры. Муры. Що ви думаєте про гэтыя муры? Що ви думаєте про эту молодь, яка там? Про эту молодь. Мне вельмі є шкода эту молодь, тому що у таким молодым узросте і посидеть у турме, напевно, я просто боюсь, каб это не збило у їх дух воярський, бо це лепшая молодь наша. Про те події, які відбуваються, що думаєте? Ви, напевно, вже у вас досвід життєвий є, ви вже можете порівняти, що було, як було, що тепер відбувається, куди ситуація міняється, у ліпший, горший бок? Ситуация меняется, народ наш пробуждається, просыпается, і він перестає вірити хлусні. Раней вельмі много людей наших вірило хлусні, сподівалися, що нас виведуть до нейких таких світлих просторів, виведе гэтый чоловік. А на самой справі люди прочинаються, і люди його просто не люблять його, і не люблять эту систему. Вот. Я вельмі уражена тим, що бачила на площі, я бачила на площі Якуба Колоса, фактично це була мирна демонстрація, мирні люди. І ті сродки, які вживалися
супраць іх былі вельмі жорсткія. Але я маю адносіны з людзьмі, якія жывуць в Амерыцы. І яны мне расказвалі ў Амерыцы, просто нашы звычайныя беларусы расказвалі пра тое, як страшна нас білі. І калі узналі, што я там была, яны крычалі просто по тэлефоне: не хадзі туда, не хадзі туда, не хадзі туда. Мы бачылі, як білі старых людзей, як білі старых мужчын і жанчын. Вот, напэўна, эти здымкі дашлі да іх, і дашлі вот такія вот страшныя. Ну, вы что на им отказывали на это? Вы им что Я отказывали? ім адказвала, што я пайду, што я завтра буду на Акрэсціне, панесу ежу. Але, на жаль, яны не бяруць фрукты, яны не бяруць малочныя, яны бяруць толькі нейкія булкі там і батоны. Ці ж гэта еда для людзей, якія сядзяць у мурах. Вы пришли сюда, как принести передачу? Так. А кому? У вас никто тут свой У есть? меня нікога тут немає знайомых, я просто передала людям, які передаюць нашим, которых узяли 25-го, і яны добавили до своей передачи. Ось такая ваша солідарність. Моя солідарність така. Я ще прийду. Дякую вам велике, дякую. Дякую. Ну, от такі у нас несподівані, вельми цікаві зустрічі відбуваються тут. Коли ізолятора на Акрэсціна, тут ще люди розмовляють. Порозмовляємо. Радує Свобода, ми у прямому ефірі. Тут тільки що була така акція солідарності з політв'язнями. Ці ви її вже застали? Співали, молодь співала, молодь Свободного театру, вийшла со співами, як почули. Я не застав такого. Але ви прийшли чому сюди? Чому? Я вийшов тільки що з камери. Ви були зневолені? За що? Да. За що? Ну, я йшов на мітинг і мене затримали. Ось так. Тобто ви тільки що відбули... 5 днів я відбив. З 25 соковика? З 25 соковика. Розкажіть про себе. Хто ви? Як ви опинилися на площі? Як вас затримали? Я з поселка Радашкович. Я свідомо їхав на мітинг виказати свої... Якби для мене я лічу це свято. І затримали мене у 14:30 на каля парка Челюскинцев. Затримание происходило жесткое такое. Я хотел усячи, но меня подбегли двое молодчиков. Один такой ударом у твар получил, двое под руки взломали, укинули у белый воронок по типу микроавтобуса, потом городский автобус некий зеленого колера затолкнули и отвезли в заводский Равус. Але парк Челюскинцев, акція там не мусила відбуватися, так? Тобто ви отрималося, що по дорозі вас затримали? Я йшов на мітинг по дорозі, йшов в парку до кінотеатра «Костричник». Там акція повинна була відбуватися. Мене затримали ось в цьому місці. Тобто ви ще не дійшли до того місця і не поспіли ні в чим поудільничати, так? Да, там многих затримували. Я бачив, чоловік, мусить, 5 при мене затримали. Що було далі? Що було далі? Мене завезли у заводський постарунок. Там обыск робили. Ну, потім завезли ось сюди, як це називається? Ізолятор часового утримання, так? Ізолятор часового утримання. Там обыски теж раза 3 піротруси були. Ну, я не знайшов в своїм фотоапараті карту пам'яті. Зараз? Да. Ось. Коли суд був над вами? Суд був 3 дні назад. Чим звинуватили вас? Звинуватили мене, нібито я викрикував, матюгався, провоцировал милицию. Но я ни в чем себе виноватым не признал. Был нанял за оборонцу, защитника. Оборонца также само не признал меня виноватым, потому что не было свідки, которыми затримливали. Ось. Тим не менш, ви тримали 5 суток, так? Тим не менш, я тримав 5 Що суток. ви думаєте про це? За те, що вас осудили, як вас затримали? Що про це все думаєте? Ну, все это дрянно. Я лишу, так не повинно быть. Поздно, рано
хто дае гэтыя указы, затрымліваць, і хто іх выконвае. Магчыма, гэта будзе через 2, через 5 год, але за гэта прыйдзецца адказваць. І цяперашняй уладзе, і цяперашнім выканаўцам. Скажите, ласка, вы сам приехали один, так? Я разумею. Вы один сам по себе, ці ви некий сябра некой партии? Не, я не удзельнічаю, не являюся ніяким сябра якой партии, но я крыху разумею палітыкі. Ну, я не собираюсь в дальнейшем молчать, я собираюсь удзельничать. То есть вас эта ситуация никак не наполохала? Не, даже более, я зразумеў, што ні ў коім выпадку нельга здавацца. Колькі слова скажыце, як вы себе пачуваеце? Як вам там было? Ці вам нейкія перадачы нехта прыносіў? Ці ведалі пра вас родныя? Дзе вы, што з вами? Не ведалі. Но мне удалося все-таки позвонить брату, все-таки получил я доступ до телефона. Я думаю, за меня дома никто не хвалюется. И они знают, что я вытрымаю. Они вас підтримують? Конечно. Як вам там було? Так. Ну, як там булося? Нарушення тюремного розпорядку було. Вас винуватили? Да. Не, меня не виноватили в нарушении тюремного розпорядку. Мы просто первый день, как я попал, нас не кормили. У третий день моего отсидки я ранцевникой кашей покормили, и больше у продолжения дня тоже ничем не кормили. Звертались там, спрашиваю, сколько годин, тоже никто нам ничего не отказывали, как будто нас и нема. Сколько было у камеры людей? Шмат было? Тесно было, тяжко? Нас перекидывали с камеры в камеру, мусить раза 3. Як ви себе зараз почуваєте? Добре, і морально я почуваюся добре. Що будете робити зараз? Ну, поеду на гэтазащитны центр «Весна». Ёсць пытанні некія, бо мяне абяцалі зволіць з працы, калі я пойду на мітинг. У вас на праці вам пообіцяли, а де ви працюєте? Заславою Саечных дрэў. Як підприємство називається? ООО «Заславль Славечна дрэў». Это державное предприятие, да? Не, это частная фирма, но мне там уже и год назад попярэджвалі, но я думаю, что у меня проблемы в гэты раз уже будут. Назовите секрет, ласка. Рабушка. Як вас? Звать меня Петром, фамилия Рабушка. Дякую велике, дякую. Дякую вам. Дякую. Ну вот, бачым, еще один человек вышел только что с изолятора, отбывший гэтулькі суток. И застаются еще люди, які не трацяць спадзявання, я так разумею, перадачу своим близким, своим родным ці сябрам. Хотя уже по ихних правилах, по ихнему распарадку гэтага изолятора уже прыём перадач завершены у гадзіну дня. Але, як казалі прысутныя тут, яны не паспяваюць прымаць усе перадачы, вялікая колькасць людзей, людзі стаяць у чэргах ад рання і нават у іх не бяруць гэтыя перадачы, бо сканчаецца час прыёму. Людзі абураныя кажуць, што не іхнія цяжкасці, што яны не спраўляюцца, значыць мусіць быць нейкі ўзмоцнены. Гэта я толькі пераказваю тое, што чула ад прысутных, бо людзі зараз ужо некаторыя сышлі, яны не могуць, ну, па часу, напэўна, заставацца, та і сэнсу не так шмат, пэўна, тут стаяць, таму зараз не можам з імі размаўляць. Тым часам вот тут пад'язджаюць журналісты, размаўляюць з тымі, хто выйшаў з турмы на Акрэсціна. Людзі, як вот сведчаць тыя, которые павыходзілі, першы раз удзельнічалі ў акцыях, не адносяцца ні да якіх партыяў, прыйшлі толькі таму, што ўжо абураныя тым, што адбываецца. Ну, таким чынам, як я ўжо кажу,
застаюцца яшчэ людзі пры ўваходзе ў ізалятар часовага ўтрымання, людзі з перадачамі, тыя, якія яшчэ спадзяюцца нешта перадаць. Людзі пачынаюць выходзіць, якія адбылі адміністрацыйны арышт. І я яшчэ раз нагадаю, што колькі хвілінаў таму тут каля ізалятару часовага трымання на вуліцы Акрэсціна ў Менску, дзе адбываюць адміністрацыйны арышт удзельнікі акцыяў пратэсту, маршаў недармаедаў і Дня волі 25-26 сакавіка. Тут каля сценаў гэтай турмы адбылася мастацкая такая творчая акцыя, перформанс, свабодны тэатр, акторы гэтага тэатра праспявалі дзве песні на знак салідарнасці і падтрымкі з тымі людзьмі, якія знаходзяцца ў гэтым ізалятары, якія адбываюць адміністрацыйны арышт за свой удзел у акцыях пратэсту. Актывісты тэатру, акторы тэатру заклікалі ўсіх актораў, спевакоў, музыкаў падтрымаць іхнюю акцыю, правесці падобныя імпрэзы каля іншых ізалятараў у іншых гарадах, тут у Менску, каб, як яны сказалі, раз на дзень адбываліся такія акцыі. Ну і тым часам мы спаткалі тут двоих чалавек, якія выйшлі пасля 5 сутак адміністрацыйнага арышту, якія былі затрыманыя на Дні волі 25 сакавіка, якія дзеліліся тут сваімі ўражаннямі пра тое, як адбывалася іхняе затрыманне, як яны адбывалі гэтае пакаранне. На гэтую хвіліну людзі ўжо збольшага разышліся ад сценаў гэтай турмы, і таму на сёння мы сваю трансляцыю завяршаем. Верагодна, што будзе сённяшняму дню, сённяшняй акцыі будзе мець працяг, будзе яна мець працяг у іншыя дні. І таму сачыце за нашым сайтам, за сацыяльнымі сеткамі Радыё Свабода. Сачыце за тымі ж падзеямі, якія будуць адбывацца, мы ўсё будзем перадаваць, паведамляць. І на сёння я з вамі развітваюся. Галіна Абакунчык была ў прамым эфіры і Радыё Свабода. Да пабачэння.